Дзень добры, шановнае панства! Вёска Выстычы. А знаходзіцца гэта вёска Выстычы, значыцца, у Брэсцкім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, хутчэй за ўсё, назова вёскі паходзіць ад імя Віс. Ну, калісьці у нас былі такія імёны: Віс, Вір, Від. Ну, і я вам скажу, што вось з латыні Віс перакладаецца як сіла, моц. Ну і калісьці тут вось недзе пасяліўся гэты моцны дзядзька Віс. Ну, а ўжо ягоных нашчадкаў пачалі зваць Выстычы. Ну, я вам скажу, што назова гэтая вельмі колішняя, так што цікавага тут павінна быць шмат чаго. Ну што, наперад! Оборваная струна заховала рэшткі нот. Там была моя вина, тут зусім наадварот. Не стихае шэры дождж, не ратуе парасол. То у поперак, то ўздоўж, то нямольным колам крутится паволі, не стихае шэры дождж. Няумольным колам крутится паволі, не стихае мутны дождж. Грознае бывала, пальцы струны рвали, здабываючы аккорд. Хочаш ці не хочаш, з раніцы да ночы надакучлівы паўтор. Будзе як будзе з даўніх часоў. Людзі як людзі у рытмах дажджоў. Оборваная струна сум не здолела отрывать, гук пакінуты сканаў, сам не здатны сумаваць. Гэтая вёсачка Выстычы, пажана панства, вядома яшчэ з 15 стагоддзя, як уладанне шляхцічаў насутаў, якія адносіліся да гербу Равіч. Ну і ў 15 стагоддзі Выстычы гэта было сяльцо берасцейскага староцтва Трокскага воеводства Вялікага княства Літоўскага. Ну і я вам скажу, пажана панства, што вось у 15 стагоддзі, у 1471 годзе, вось тут, у Выстычах, адбылася вельмі святая, богаўгодная справа. Ян Насута, берасцейскі стараста, уладар вось гэтых Выстыч, будуе тут святы касцёл. Вось, і гэты год 1471 і лічыцца годам нараджэння гэтай вёскі Выстычы. І калі Выстычы, пажанае панства, святкавалі свае 535 гадоў ад першай узгадкі, то тут вось на скрыжаванні гэтым, на старажытным тракце, які ў народзе завуць смаленскім шляхам, быў пастаўлены і асвечаны вось гэты драўляны дубовы крыж, зроблены мясцовым майстрам Аляксандзерам Лазерка. Ад шляхцічаў насутаў Выстычы пакудзелі, ну, гэта значыць па жаночай лініі, ну, колісь не казалі вось.
па жаночай, па мужчынскай, а казалі па мячу і па кудзелі. Па мячу гэта значыць па мужчынскай лініі, а па кудзелі па жаночай. Дык вось аднасуд па кудзелі выстачы пераходзяць да Яна Забяжынскага. Ну, а ад яго таксама па кудзелі выстачы атрымлівае маршалак дворны Юрый Ільініч. Гэта быў 1510 год. Ну, а пасля Юрія Ільініча тут яшчэ ўладарылі такія шляхцічы, як Абрамовічы, Масальскія, Юзафовічы. Ну, і калі Ян Юзафовіч памёр, то ягоная жонка Ганна Катовіч, выплакаўшы ўсе свае слёзкі па свайму мужу, выйшла замуж у другі раз за берасцейскага ваяводу Юрія Васильевича Тышкевіча. Дык вось Тышкевічы, паважанае панства, тут у выстачах пакінулі даволі такі значны след, я вам скажу. Ну, я ж вам казаў, што гэтая вёсачка была такая каталіцкая. І тут у 15 стагоддзі стаяў касцёл. Дык вось Еўстафій Тышкевіч у 1678 годзе тут ля касцёла будуе кляштар. І з Бучымля вось сюды запрашае у выстачы манахаў-цыстэрыянцаў. Гістарычная даведка цыстэрыянцы, каталіцкі манаскі ордэн, заснаваны ў 1098 годзе у Бургундыі, Францыя. З дзейнасцю цыстэрыянцаў звязваць узнікненне і распаўсюджванне ў Еўропе гатычна-архітэктурнага стыля. Дзякуючы строгай арганізацыі цыстэрыянцы сталі важным інструментам палітыкі рымскіх пап і выкарыстоўваліся для місіянерства. У 12-13 стагоддзі яны былі адным з найбольш заможных і ўплывовых каталіцкіх ордэнаў. У 17 стагоддзі цыстэрыянцы вялі барацьбу супраць пратэстантаў. І вось менавіта тады яны і з'явіліся у нас на Беларусі. І я скажу, што гэты вось манаскі ордэн цыстэрыянцаў, ён на Беларусі быў няшмат дзе. Ён быў толькі тут вось у Выстачах і пад Мазыром у Кімбараўцы. У Кімбараўцы там было два кляштары, а гэта мужчынскі і жаночы. А тут у Выстачах толькі быў адзін цыстэрыянскі кляштар, гэта мужчынскі. Ну і цыстэрыянцы, яны, калі будавалі свае касцёлы, то ў іх касцёлах не было скульптур ніякіх, не было вітражоў, не было роспісаў, ніякіх жывапісных выяў. Адзінае, што было ў іхніх касцёлах, гэта толькі распяцце. Дык вось пад канец 17 стагоддзя, паважанае панства, манахі-цыстэрыянцы тут у Выстачах пры кляштары будуюць вось гэты новы мураваны касцёл і асвечваюць яго ў гонар святой Сафіі. І касцёл яны тут збудавалі з рысамі італьянскага барока, і разам з тым вось тут прысутнічае і такая манументальнасць і прастата, характэрныя менавіта для беларускага дойлідства. Кампазіцыя вось галоўнага фасада гэта храма адносіцца да распаўсюджанай у эпоху барока схемы рымскай царквы і джэзу. Вось. Ну, пасля паўстання Кастуся Каліноўскага касцёл цыстэрыянцаў быў зачынены, і ў 1866 годзе быў перабудаваны ўжо гэты храм пад праваслаўную царкву. І вось крыжаўздвіжанская праваслаўная царква вось у колішнім касцёле цыстэрыянцаў знаходзіцца тут і па сённяшні дзень.
На сённяшні дзень у царкве вядзецца капітальны рамонт, дзякуючы вось намаганням мясцовага бацюшкі айца Анатолія Пашкевіча. І вось тут унізе ёсць сутарэнні пад храмам, і там знайшлі 23 вось чалавечыя астанкі. І вось гэтыя астанкі сабралі ўсе разам і па хрысціянскім абрадзе тут жа ў сутарэннях і пахавалі. І кажуць, што ноччу таму работніку, які гэта ўсё рабіў тут, то прысніліся людзі, якія прыйшлі ў адзеннях вось царкоўных да яго, і кажуць, яму гаварылі удзячныя словы і спявалі велічальныя гімны. Калісьці пры касцёле тут знаходзіўся цудадзейны абраз Маці Божай Выстачскай. І за цудадзейным вылечваннем людзі сюды ехалі адусюль, вось з усёй Рэчы Паспалітай. І з гэтым цудадзейным абразам звязана вось выздараўленне знакамітага нашага пісьменніка, гісторыка і палітычнага дзеяча Юліяна Немцевіча. Кажуць, ён маленькі, моцна захварэў, і ягоныя бацькі прыязджалі вось сюды да Маці Божай Выстачскай і малілі яе, прасілі, каб хлопчык выздаравіў. І ён вылечыўся. І тады ягоны бацька, які быў вельмі набажны, ён загадаў з чыстага срэбра выліць вось выяву маленькага Юліяна. І яны прыехалі ў Выстачу ўсёй сям'ёю разам, адстаялі тут малебен, і гэтую срэбную выяву павесілі ля рукі Маці Божай Выстачскай, ля гэтага абраза. Ну і той абраз, ён некуды знік быў, ну а сёння вось кажуць, што яго знайшлі недзе ў Польшчы. Юліан Немцевіч, пажане панства, тут вось у Выстачах бываў даволі часта і малым, і дарослым, бо ён жыў недалёка тут у Скоках. Гістарычная даведка. Немцевіч Юліян нарадзіўся 16 лютага 1758 года ў Скоках, Брэсцкі раён. Памёр 21 траўня 1841 года. Пісьменнік, палітычны дзеяч, гісторык. Вучыўся ў рытарскай школе ў Варшаве. Падарожнічаў па Еўропе. Удзельнічаў у распрацоўцы Канстытуцыі 3 мая 1791 года. Падчас паўстання 1794 года ад'ютант і сакратар Тадэўша Касцюшкі. Быў паранены ў Мацяёвіцкай бітве і зняволены ў Петрапаўлаўскай крэпасці ў Петербургу. У 1796 годзе разам з Касцюшкам выехаў у ЗША. З 1813 года сакратар Сената Каралеўства Польскага. Зрабіў некалькі падарожжаў з мэтай адшукання і апісання нацыянальных помнікаў Беларусі. У час паўстання 1831 года увайшоў у часовы ўрад. Пасля паразы паўстання эмігрыраваў у Парыж. Адзін з найвыдатнейшых пісьменнікаў, аўтар драматычных і паэтычных твораў, аповесці, падарожжаў і шматлікіх мемуараў. Юліан Немцевіч, ён пісаў вельмі шмат вось пра Беларусь сваю родную, дзе нарадзіўся, якую любіў і за якую змагаўся. Ён напісаў шмат мемуараў, у якіх часта ўзгадваецца і вось Выстачы гэтыя. Ён вось там піша, што
на ўсе святы мы ездзілі ў Выстычы, і там заставаліся не толькі на абед, але часта і на ноч у манахаў цыстарыянцаў. Аббатства было вельмі вялікае і абшырнае. Ну і аббат жыў з годнасцю жылі і монахі. І ў монахаў на абед кожен дзень быў мёд, а на свята і ў нядзельку шклянка віна. У монахаў-цыстарыянцаў тут была вялізная цудоўная гаспадарка. Яны тут правялі меліярацыю і вырошчвалі тут вінаград і займаліся вырабам віна. Вось. А тут яны выраблялі віно не горшае, чым іхнія браты ў Бургундыі. Ну, але вось у 1831 годзе монахі-цыстарыянцы, так як і Юліян Нямцевіч, падтрымалі паўстанцаў за вызваленне свайго краю. Ну і у 1832 годзе гэты вось кляштар цыстарыянцаў у Выстычах быў забаронены, і монахаў адсюль усіх павыганялі. Ну і на сённяшні дзень ад кляштара цыстарыянцаў застаўся толькі вось будынак касцёла і вось гэтыя цагляныя кляштарныя сцены. Недалёк ад касцёла вось захавалася яшчэ каменная калона гэтая. Зверху на калоне калісь яшчэ стаяла мармуровая скульптура Маці Божай Выстычскай. І кажуць, што бацька Юліяна Нямцевіча Марцэлі гэту калону і Маці Божую паставіў тут у знак падзякі за выздараўленне свайго сына Юліяна. І вось мармуровая скульптура Маці Божай на гэтай калоне прастаяла да 50-х гадоў мінулага стагоддзя. І вось за саветамі ўжо яе зацапілі тросам, сарвалі з калоны і зацягнулі вось за вёску ў гэтую рэчку Лясная. І тут яе ўтапілі гэтую скульптуру. І дайверы, якія тут гады 2 назад плавалі, вось усім расказваюць, што бачылі на дне вось тут рэчкі гэтую мармуровую скульптуру Маці Божай. Пасля Тышкевічаў, што збудавалі тут кляштар і запрасілі сюды монахаў, Выстычы патрапілі да Статкевічаў. Ну, а ад Статкевічаў да шляхцічаў Ягмінаў. І вось пад канец 18 стагоддзя, паважанае панства, тут уладарыў такі
Павел Ягмін. Ён у Рэчы Паспалітай чалавек быў вельмі паважаны, займаў шэраг высокіх пасад і быў у пашане у самого караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўска, з рук якога атрымаў ордэн святога Станіслава за добрую службу айчыне. І калі айчына была ў небяспецы, то Павел Ягмін, які шмат хто з лепшых сыноў бацькаўшчыны стаў на яе абарону і прыняў удзел у паўстанні Тадэуша Касцюшкі. Ну, а пасля паўстання ён застаўся тут на радзіме, не падаўшыся ў эміграцыю, ну, каб жыць тут і працаваць на славу айчыны і Бога. Ну, дзяцей у Паўла сваіх не было, і таму перад смерцю ён склаў завяшчанне на карысць сыноў свайго роднага брата Каетана, на карысць, значыцца, Станіслава, Паўла і Фелікса. Павел Ягмін памёр у 1808 годзе, і ўсе яго землі, у тым ліку і Выстычы, сталі уласнасцю ягоных пляменнікаў. Фелікс Каэтанавіч Ягмін, ён быў ротмістр курлянскага палка і удзельнік Крымскай вайны. Ну і калі ў нас на Беларусі пачалося вызваленчае паўстанне пад кіраваннем Кастуся Каліноўска, то Фелікс Ягмін прыняў у гэтым паўстанні самы актыўны удзел. Ён быў камандзірам коннага раз'езда ў атрадзе Рамуальда Траўгута. Ну, лёс яго пасля паўстання мне невядомы. Ну, вядома тое, што вось Выстычы сталі уласнасцю брата Фелікса Паўла Каэтанавіча. І вось за тое, што Фелікс удзельнічаў у паўстанні, Паўла заставілі вялізную частку гэтага маёнтка аддаць расейскай дзяржаве. Жонка Паўла Ягміна была Канстанцыя Шастакова, і яна нарадзіла Паўлу 18 дзетак. Але дарослымі сталі толькі 6, гэта 2 хлапцы і 4 дачушкі. Астатнія паміралі маленькімі. Ну і вось тут, на гэтым месцы недзе, была капліца пахавальня роду Ягмінаў. Ну, але за савецкім часам яна была знішчаная. Ну і наогул, вось гэта ўсё калісьці былі каталіцкія могілкі. Павел Ягмін з'яўляўся маршалкам Брэскага павета. Ну і вось яшчэ да паўстання ў сярэдзіне 19 стагоддзя тут, у Выстычах, ён збудаваў сабе шыкоўны палац. І сюды, ў Выстычы, да яго прыязджалі шматлікія госці. І вось па сямейным паданні тут у яго гасцяваў нават расійскі цар Александр II. І падараваў яму тут нават вось крыж з брыльянтамі. Палац Ягмінаў, збудаваны Паўлом Каэтанавічам, знаходзіўся якраз вось тут, на гэтым самым месцы. Але вось больш падрабязна пра гэты палац Ягмінаў нам распавядзе настаўнік мясцовай школы Александр Михайлович Пивоварчук. Калі ласка. Мы находимся недалеко от того места, где находился усадебный дом Ягминов. К сожалению, сейчас от него остался только фундамент, находящийся на месте нынешнего питомника. В доме ценностью особой являются кафельные печи с изразцами, рисунками растений всевозможными, которые после того, как дворец был разрушен, сохранились и были вывезены в Польшу. Нам же в память о тех событиях осталось несколько фотографий с изображением самого дворца.
Вакол палаца Паўлам Каятанавічам Ягмінам быў закладзены шыкоўны парк яшчэ ў 1840 годзе. Ну і ось у глыбіні парка яшчэ знаходзілася мураванка для гасцей, былі тут альтанкі, была ўязная брама прыгожая. Ну, але на сённяшні дзень з тых гаспадарчых пабудоў нічога не захавалася. Захавалася вось толькі частка парка і шыкоўная водная сістэма, якую рабілі тут яшчэ манахі-цыстарыянцы. Пасля Паўла Ягміна тут пачаў уладарыць ягоны сын Станіслаў. І вось Станіслаў Паўлавіч Ягмін недзе ў першай палове 20-го стагоддзя выстычы прадае, і набыла выстычы ў яго Феліцыя Тышкевіч. Ну, а вось пасля Рыжскай дамовы з 1921 года выстычы ўвайшлі ў склад Польшчы. Ну і выстычы тады ўваходзілі ў склад Матыкальскай гміны, Брэсцкага павета, Палескага воеводства. І на той час тады, у 1921 годзе, тут пражывала ўсяго толькі 89 чалавек. Ну вось, паважанае панства, час развітвацца, так што поспехаў, усё самае найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння!